Вітаю вас на нашым канале, мяне клічуць Яўген, і вось ужо год разам з жонкай Кацярынай, дачкой Верай і двума сабакамі мы живем на хутары у Беларусі. Так што запрашаем вас паглядзець наша новае відэо на канале, дзе мы займаемся рознымі жыццёвымі справамі. Будзе цікава. Наша любимая рубрика «Дары Новогрудшины». Глядите, тут готовая цяпліца ляжыць. Ёкарный бабай, колькі шкла, колькі окнаў. Это реально, калі задаться некой мэтай, можно собрать цяпліцу з этого ўсяго. Офигеть, глядите, колькі на дров, а шкла колькі. Глядите, який телек. Ну, это музей поля цудов, конечно. Пошли поглядим, что она там копает. Что ты там копаешь, Люся? Ну, весь час не тяни, что тут копаем. Кого ты тут уже убачила? Показывай. Нікі Дірк, ну нехто там быў, ну. Был и сплыл. Что, Филипп, и ты собрался? Ой, Филиппка это. Какое шокопадло. Ну что, чарешенка моя? Это уже можно сбирать. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут треба брать дробину. Заварили перший наш компотий. Ну, это вишни. Не чариш, ну, вишни звичайные, ну, такие. Не сказал бы, что они супер солодкие, но, мне кажется, уже темные, але такие. Типу, солодка, терпкие, солодка, такие горьковатые. Але компоти, ну, кислое, 3 литра, огонь. Так что, ты хочешь закатать их? Нет, конечно. Попить, выглядает пригоже. Выглядає компотій. Так, а что это за страшный куст? Это гипсофила, она выглядит это перекати поле за кино американское, только зеленое. Все у тебя тут шмат розных веток. Ты что ж ты пришел в кусты? Не, в кусты. Если пришел, нечто хочешь. Цини это вот эти сухие, не одногодки, не? Такі вони, як гербери. Як герберы, ну это одразу зрабілася зразумелым. У нас тут сад камянёў ёсць, глядзіце. Туя, яка вже 5 гадоў вось у такім стане знаходіцца, але глядь, такая роўненькая, прыгожая. Я яе нават ні разу не касіў. А та, як вы зразумелі, уже касілася. Ну, гэта разраслася. А нейкія, ну, все куставыя нейкія. Уверх не растуць. У бакі, як і ты, маленькія дрэвы. Тут у этого деда нездоровая любовь до сырой земли. Дед! Ще рано! Вырезаем, пригажусь робим. Та каже, треба некий трафарет зробити, лінійку таку, літерою П. І під яєчко подрізати. Я думаю, що так і робиться. А продаються ж, так? Такі не то ж секатори, а як пила. Да. Только такая ось там з зубами, не ланцюги, вона так просто. Так, тут для такого живого плоту вже нечто адмыслове треба. Будемо писати. Тоді, мабуть, треба таке. Ну, нечто треба. Тому що це все треба ніяк подразати. Знову ніяка почалась холера. Ну, що ти будеш робити? Цілий день нормальне надвор'я, і на от Соніка було і ось вечором. Ну, ой-ой-ой. Ну, машина хоть уже на версии докладно уже ничем, ніяким древом не приб'є. Прийшов вам показати мою звалку. Там не звалка, типу гараж у хляву. Ну, і вона тут все діраве, все розвалено. Значить, ситуація яка? Я хочу поспробувати розчистити, щоб сюди можна було ставити машину. Є підозріння, що треба буде мені конек зашити, щоб не стікало. І повикидати отсюда сміття, карацей праці. На дворі дощ, там особливо так само тут ну, машину не повиносиш. Треба просто по боках ніяк розтасувати. Спробую що-небудь розгрести. Бачите, тут вода. Зробив, навів порядок. Ну, порядок, конечно, это довольно гучно. Тут пришлось подкопать, відомо, все такі собі. Конечно, така собі брама. Що я зробив? Я просто, по сутності, все по боках до стен попритикав, місце визволив. Ну, зато место поболее стало. Они что-то наверх там поднял. Потом будет день, який, коли уж дождю не будет, то дождь, что не что. Как бы страха была сухая. Залезть наверх, да конец зробить. Чимсти. Тут одломил частку ось гэтай и поднял ось гэту ось белечку выше, крышечку там подклал, как трималась. Ну, это для того, чтобы машина докладно заехала. Задом буду заезжать.
не так же і просто було. Ну-ка, Люська, бачите, ну тут якби ямка капот, каб двері відчинилися. І тут кришечку надо подбукснув. Бачите, яке коло. Ну-ка, Люська, дидіся. Ну, це ж вядома справа така. Разовая, потім буде лепше. Ну і дощ же зараз сама, що безперепинно йде. Поверхня влезла, по боках. Ну, як у гаражах, звичайно, часто буває, що місце. Ну, я так більше до цього боку притискаюся, а тут ось можна було зліва нормально ходити туди-сюди. Їздив у город, Павка присмакинники привез, пироженки, глядь, топче. Дали так само пироженку. Тесто, так любит тесто, хлябы, Тесто. батон, тесто. Ну, мы тесто, конечно, решили, Крым не даем, солодкий. А тесто уже, о, лепить, ай, смачно, аж не может. Три зубы, это, или с диаре. По ночах зараз доволі холодно, я не раніше проснувся. 12 градусів, очмурить можна. Так ми огурки прикрили. Мать казала, що огурки ростуть ночі, а ночі, коли холодно, їм якби недобре. І їде вже, Катя казала, бачила, вже доволі великий один огурок. Давайте поглядим, що є. Так, а де ти бачила, заяць? Ой, маленечки, зовсім маленькі є. О, маленечки зовсім. Ну так, ну ось такі є. Зовсім мали. Ну, мали. Слухай, малих дофіга. Будуть огурки, зайка. Пошли огурок будемо глядіти. Покаштувати дадим перший. Будуть огурки. Вот этот едим. И это уже тоже можно колючий есть. Смотри, огурок. То помыть же треба. Так, глядим перцы. Панчохами некими подвязывал, ты что? Во, рука. Вот такие. Он уже, напевно, расти може і не буде вже. Он уже должен зреть. Ну, він вже повинен жовтіть почати. Ці червоні, ці червоні. Не червоніть. Ну, ось, це у нас покуль самий великий, помив. Дитя, без ГМО і глютену у вас. Аля, шмегаємо. Класс. Дай, мать, що ти дитя об'їдаєш? Який охрест уже? Я ще не бачу. Ось, якщо наче цілком зелений. А ось уже червоний вже. Это белая парышка. Она уже все уже соспела? Як червона, така ж паскудна. Я до паришок ніяк доволі спокійно ставлюся. Кое все чорне. Треба здимати. Мені кажеться, треба доробити працю за компом і збирати це все. Дуже ж пропаде все. Фу. Ой, ну она дробненькая. Я не сказал бы, что она занадто смачная. Але компот за їх варить, узварчики. Ну і шмат. Ось вам, ребята, і ха-ха. Ось вам, ребятки, і лето. Зараз 18 на дворі, 20 у хаті. Але у покої, де ми спимо, де дитя, там уже, напевно, 19, ночью будет 10 градусов. Ну так, скажу, свежо. Не то, что там, конечно, конец свету, але, конечно, подпалить котельчик треба. Не моцно, але крышечку тепла, крышечку прогреть будет целком не лишним. Люська, тишей будь там. О, когось там бреше. Ну, кого ти там убачила? Ось тобі бабка і Юрій у день. Ну, а що робити? Я думаю, щоб ми ночі не змерзли, але ж, ну, все ж таки спати в комфорті нашмат більш приємно. Ух, гарбузи які. Обалдеть. Все розпалився. Так, Люська, не ходи. Зараз я что відчиняю. Розпалився. Ну, я все откладав. Я бачив, що почала подтекать трубокомина. Ну, я ж уже, не то, что, конечно, на консервацию я поставил, але ж мне есть тут несколько справ, что мне треба было здесь заробить. Я бачив, что подтекая, значит, с однекуль берется вода,
хутчэй за ўсё гэта злучэнне со страхой, тому что там быў герметык, і гэты герметык было напісана, што ён на 600 градусаў, а ён неяк аж спарахнеў вельмі хутка. Прычым, што цікава, што гэта же герметык выкарыстоўваў просто там у сябе ў печцы, на печцы, там дзе дверцы, пару дзірачак, я гэтым просто герметыкам просто заляпіў, каб дзірачкі не было, і там ён таксама спарахнеў. Прычым, што там гэта дверцы, якія знізу падзімувала, яны не награюцца. То бок нейкі герметык дзіўны, можа ён быў просто стары, мне здаецца, яго набываў у краме у тым годзе. Карацей, падставіў ён мяне. І вось у нас трасе, там, дзе шыфер разам з комінам злучаліся, я там усё заліваў гэтым герметыкам, і я думаю, што гэты герметык праваліўся. І як ідуць дажджы, гэта ўся вада трапіла пад абалонку, вось гэту абаронную. Хутчэй усяго уцяпляльнік увесь намок, і вось цяпер, як толькі я распаліў, гэты уцяпляльнік пачаў прасушвацца, і пайшла вада. Ось тут уже нормально понатякала. Паставіў пад бутылькі гэта самае. Там паставіў тазічак, ну просто каб уже больш не рабіць тут лужыны. Ну і ўсё, дараблю працу за кампом, тады буду рабіць, буду тут ваяваць з комінам, са страхой, глядзець, дзе адкуль падцякае. Раніца у нас тут на кухні варыва. Сабакам завары, зарабі, дзеду мягчэй, гэтым колскім. Вон турасенькі. Все, што застаецца, это рэшта. Таксама бурзікам аддаць. Это нам мяска. Тут нешта варыцца. Шаўе будзе. Ой-ой-ой. Карацей, вон ягодкі яшчэ пойду. Дашка там з вядром бегае. Ха-ха! Вера, что там ведро? Что такое? Принесла нечто? Цаці принесла своя? Все зрозуміло. Не перешкоджаю, ідіть, займайтеся своїми справами. По-перше, треба заїхати бензинчику під касу взяти. Тому що показував при герметиці, взяв, знайшов тільки червоний. І он усяго 300 градусів. Ну, усяго може і хопить, навіть не 300, от минус 40 до плюс 250. Но я думаю, что на комине столько не будет. Ну и что, у нас другая спроба по грибы. Значит, всегда он неким непотребством. Ну так а что, ну ты же в грибы пришла, а не это самое, не показ мод. Показ высокой моды в Новогрудку. Сезон лето-осень 2026. Хотя, ну иди гляди, мы с малой побудем. Тут я купил масло машины, зараз залью, треба додать. Хотя сходить, поглядеть. Душно было, так что, может, якія з'явіліся. Я тут стоял, но я ж вам показывал, что масло хочу поменять. Поменял масло, ну, капот был отчиненный, дядька Нікі проехал туди, на вёску. Потім приїхав назад, спинився, каже, може, ти допомогти? Думаю, може, я тут захрас. У нас такі люди у нас. Я кажу, ні, не треба, мовляв, жонка пішла в ліс гриби глядіти. Він каже, нема тут грибов, нема що ходити. Я кажу, ну, летось були. Він каже, ну, летось там може, я кажу, в гэтым годі нешта пусто все. Так що, я думаю, Катя нічого зараз і не принесе. Пішов сустракати грибницю. Головне, під паперники не знайти. Пакеш, ну так. Маленечки. Поесть будет, что? Ну, Пожарим. маленечки сядять. Чекають. Будемо сьогодні смажити шашлик, і якраз буде бульбочка і з грибульками. Это буде бімба. Так, у нас уже темнее. Перевесил ту самую лямпу. Пам'ятаєте, я ж вешу ту лямпу, яка реагує на рух. Перевесил і зладив пастку. Оп! Ну, сама ти поламалася. Тут якраз ось кут, у нас там проход до сусіди, і праз гэты проход часто і розныя там жывёлы забегают, собаки бывают забегают. І, ну, добра, короче, там эта метика буде подсвечивать. Таких штук, зайк, треба накупить на все гроши, увесь хутор заляпить ими, і буде кайфово. Там на слуп, на дорогу, на все уваходы наляпить. Типа, подыходишь, и оно починає святить. Зимой самый кайф будет. Зимой, коли там за дровами ходить у темры, вот это все, он реагує на рух. Вы бачите, Катя дійшла, і все, і вона виключилася. Взлетела тень. Я думаю, что... О!
Ну, я ж кажу тобі, ну це ті саме, ті сови, ті... Не сова, це, напевно, як сипухи. Вона сиділа вон на этом самом, де мангал. Їх тут дві, напевно. У нас на терасі ось ця стіна, яка на сонячний бок виходить, вона по меншій мірі, вона вельми моцно награвалася. І різні там які пчоли, цесляри, які мухи, які, короче, вельми шмат різних казурок, вони наробили тут шмат дірок, і увесь час, як тільки награється, вони сюди починають льотати, і ми вирішили, що треба ніякі хімози. Купили ніяку хімозу моцну, я розвів з водичкою, і ось зараз я вот цю всю справу заливаю, щоб ні водна почвара сюди більше не лазила. Ну, поглядимо, як воно спрацює. Після слімаку 4К. Дик паузе своими этими антенками антенить. Я забрався за котел. Почистил. Тут добре, конечно, натекло, но почернело. Давайте поглядим, что у меня с моей системой за зиму отбылося. Фильтр я так и не смог открутить, и он не был наклеенный. Я и гревочу, что я только зим не робил. Я так и не здолел его открутить, тому я планую гэтым летом усё ж таки яго, напэўна, трэба будзе замяняць цалкам на ось такія вось кітайскія фільтры. Я нават у прадаўца тады пытаў, і ён сказаў, што так, вось гэтыя, ну, яны могуць быць ледзь не заклеены, запаяны, чаму так робіцца, незразумела, такія аднаразовыя. Гэта цветлітаўскі кран наш беларускі. Ну, яны ўсе, в прынцыпе, тут усё беларускае, але вось менавіта гэты кран, ён у мяне за зіму крышачку падцёк. Бачыце, нават зараз кропелька ляжыць, ён цячэ недзе адсюль. Недзе з-пад ручкі. То бок запакаваны ён нармальна, а недзе па корпусе то самае пацякае. Потым палезу наверх, буду сіліконіць, набыў уже сілікон. На самы верх глядзець, што там трэба, каб не залівала. А ёсць у мяне тут такая прачыстка. Цесць варыў. Прачыстка, я толькі што ВД яе заліў вось гэтай барашкі. Спрабую адкруціць, пагляджу, што ў прынцыпе там робіцца. То бок гэта напрамую вось туды ўверх, гэта скразьны скрозь увесь комін. Паглядзець, што там можа назбіралася, не назбіралася, нават не ведаю. Сякеркай маленькай адбіў, гэтыя барашкі нармальна крутіліся, адбіў, глядзіце, тут па-першае ось назбіралася ўжо сажы шмат, і глядзіце, просто запіта. Ну, гэта як бы низ. Паветра шана дыму вось так ідзе і падымаецца ўверх. То бок гэта вось тут, это низ, і вось глядзіце, цалкам просто забіўся, як фільтр. Зараз буду расчышчаць. Дзюрка ёсць. Нормально. Намазал, так намазал. Он накоплен от дождю и от атмосферы не разваливался. А по факте просто у труху рассыпался. Я не ведаю, что это такое. Так, ну с того боку лестница больше небеспечная. Я скажу. Потому что соседа брали. Да. Да, Веруська? Все, на сегодня хватит. Попросовал. Что это значит? Ну-ка, замираем. 20 сантиметров есть. Треба косить. Ой, я уже... Мне сдается, что это будет четвертый. Там, певно, четвертая уже. Косьба за лето, типа пятая. Ну, я взялся косить. Что хочу сказать, это китайские косы, конечно, танные. У мяне одна з першых праблем, якая заўсёды это вылетаюць вось ад гэтых шчыткоў, яны, караце, рэдуктары, вось это все ламаецца, вось злучэнне тут некую, ці то пласцінку, ці ну дэтальку на гэту я, напэўна, не знайду, я думаю. Ну і гэта прыкладна колькі мне спатрэбіцца. Тут, напэўна, каля 3 літраў, і я думаю, што можа быць нават і малавата, што прыйдзецца яшчэ літрык дабармытаць.
Раніцу уже сонце вже устало, конечно, было б неблаго раней пачынаць. Будзе, конечно, гарачавата. Іду касіць. Редуктор пачаў варушыцца ўлева-ўправа, гэта перашкаджае. Вось гэтая пласцінка я вам паказваю, што яна адарвалася ад асноўнай, таму редуктор не трымаецца. Падклаў туды металічна, нарэзаў такія бабышачкі, яно, значыць, прыціснула, але цяпер трэба нейкі хамуточак зарабіць. Узяў звычайны КТР, зараз трэба прасвідраваць, правда, дачка яшчэ зараз спіць. Крыху пазней прасвідраваць дзірачкі, зацягнуць вот этой шрубой, і тады, спадзяюся, не будзе хадзіць туды-сюды. Калгасіць, я думаю, перадаецца з пакалення ў пакаленне. Затое ўжо не адваліцца. Это што, у мяне ўжо лоб загарыў ці што, чырвоны? Абалдзець. Сёння ці калі учора у Трэц, тым самым у сацыяльнай сетцы, прачытаў, дзяўчына, значит, пытала, а колькі разоў вось вы, ну, типу, касіць і колькі раз вы косіце траву. У нас, калі ты жывеш, ты бачыш эту траву кожны дзень, зразумела, гэта пытанне ўзнікае часцей. Для сябе што я, значыць, на гэта лета я паставіў сабе мэту касіць раз на 2 тыдні. Пракасіў я так прыкладна 3 разы і скажу, што, канешне, яно прыгажэй, яно ўсё класна, але праблема ў тым, што это трэба касіць кожныя 2 тыдні. А касіць трэба 25 сутак плюс дарогу, карацей, шмат. І я паглядзеў, што, ў прынцыпе, за 2 тыдні, што 2 тыдні, што 3 тыдні, так што можна касіць і на 3 тыдні, што трава, яна, ў прынцыпе, аднолькавая. Зразумела, трэба глядзець, што гэта за трава, ну, у розных там розныя участкі, розныя вось гэта пустазелле расце. Калі не ляно, то можаце на 2 тыдні. На 3 тыдні я, ў прынцыпе, думаю, дастаткова. І, напэўна, яшчэ залежыць ад пары года, таму што як толькі гэта ўсё пачынае буяць, там дажджы, сонца, пачатак лета, трава расце проста як звар'яцелая, там, магчыма, трэба і 2 разы. А ўжо на канец лета, ўжо бліжэй да восені, яно, канешне, трава ўжо не так спрытна расце, і так што можна ўжо не так уже і замарачвацца на касьбу. Так, там с вячера было. Поели, все уже, повячерали. Мы вывесили свой комаров. Забивалка, муха, комаров. До речі, вельмі няблага павесіць так на тэрасу. Вся гэта муш'ё, камар'ё, якое пролятае міма, і оно прыцягваецца і нормально так пазбаўляе. Вы думаете, это она выкидает? Да где там это знайшли? Сметницы новогрудские, золото, а не место. Чисто, давай закидывай назад. Где еще вот такое? Ну я нет? знайду. Да кому же не мама уже поломала? Может, тому и выкинули, что это самое поломатое. Тяжелое. Древо, это и тяжкие. Зараз погляджу. А, вот это листы шифера ровные, як бы забрать. Да, лук. Ну-ка, нема. Нагнуўся у мяне апошні, значит, у мяне паламаўся спачатку той шурупавёрт, які быў просто акумулятарны. Просто потым у мяне быў, памяtaце, я паказваў польскі гэты вярткач, як ён там называўся, на проводзе. Ён у мяне згарэў, я яго круціў, калі тэраса, напэўна, трэба было даваць яму болей адпачываць. Не хрусціцца. Я нешта разбіраў, я так і не разабраўся, што там. Шчоткі гэтыя. І трэба было нешта хуценька набыць. Шурык просто на акумулятарны дарагаваты. Я такі, возьму я сабе звычайны просты на проводзе, тыпу шурупавёрт. Самы-самы простенькі. О, взял, короче, нейкі. Там каментары, вихр. Там каментары, адзнакі ледзь не 4,9. Каментарыяў больш за ўсё. І ну так бачна, што каментары пакідалі людзі, тыпу, нормально, крутіць. Провод нормально. Я такі, ну, значит, каментарі хутчэй за ўсё пакідалі жывыя людзі. Это ўсё или падобна, што такі, тыпу, мужик нейкі купіў, пакруціў, нормально, крутіць. Ну, і я, короче, узяў. Каб просто быў, потому што зараз розных шмат спраў, а нешта ўжо просто руками адвёрткай круціць, ужо, ведаеце, ўжо не тое пальто. Што там? Приехали. Сегодня до нас приедет бабтя в гости, а я завтра буду уже хутор робить, так что... А что за карта? Там, зараз подумаешь, реклама Санты иди.
Она так сразу повернула. Ну, такая, типу, проплачена. Така мала, я вже собі на молоко заробляю, як можу. Та, Віруся? Ну. Ой, если сегодня горячоват, конечно. У нас у центрі, каля вокзала. Це напевно 30-х годів архітектура. Тут великий будинок, ну він в соціальному сенсі, там офіси різні. А тут 4 хати неоднолькові, такі зі слупами. Ну, кайфово, прям вельми кайфово. Історична коштовність, все як треба, бачите. І що діло, ось гэты дом якраз ён на 4 кватери, бачно. Ну, тому що там пошта, 4 скрині. А там я нічого не бачив. Там невідомо накольки. Прикольно. Ми зараз з Каті розмовляли. Глядите просто на цей дом. Ну ось колькі життя в гэтым усім. Ось життя таким. Ну, конечно, в центрі города це не прикольно. Але ось калі ось такі двохпавярхові, ось, наприклад, так, за мой палец. Ось у гэта акенца. Уявіце сабе, гэта нейкі пакой. І наколькі ось утульна там усё можна зрабіць. І два выхады. Калі гэта чыста на одну сям'ю шмат, ну такую зрабіць. Ой, кайф. Я балдзіў. Ну то есть свае панелькі назаду стаять. Ну там, конечно, не панелькі, уже не тое, зусім не тое. Всем здоров. Мы прыйшлі ў лес. И что? Карацей, на наше место. И нечто в этом годе зусім минимум. Мы один раз только были, там назбирали на это самому на суп. А, не, ну мы не суп смажили. Ну, умовно, я кажется, на суп назбирали. Сухо. Причем, что... Это ж тиждень тому мы были. Ну, было мокро. Повинно по всей логике, повинно было уже... Ну, лес мокрый. Яно тут прыгрэла, павінна быць парнасць павінна была быць, і грыбы павінны былі быць, але суха і нічога няма. Вось мы прыйшлі на сваё месца, тут звычайна шмат лісічак у нас было, лісічкавае месца, але, на жаль, нешта у гэтым годзе нам з грыбамі не шанцуе. Хаця глядзім у гэтых тыктоках увесь час паказваюць, што і тое, і людзі збіраюць, ну не ў нашых месцах, на жаль. Ну, мы яшчэ, вядома, пройдземся, але ж нешта зусім нічога, нават ніякай не зрэзанай, ніякай не сыраежкі, нічога няма. Нуль. Працей лес пусты. Ну што, сябры, дзякуй вялікі, што даглядзелі да канца. Спадзяюся, вам было цікава. Не забывайце, вядома, падпісацца на канал, пішыце ў каментарыі, мы ўсё чытаем, на ўсё адказваем. Так што чакаем на вашыя меркаванні. Ну і як заўсёды, вялікі дзякуй спонсорам на сайце Patreon за падтрымку ўсіх нашых праектаў, усіх маіх праектаў, каналаў, якія я вяду на беларускай мове, і гульнявыя, і вось гэты хутар, і яшчэ шмат чаго цікавага. Всё, да сустрэчы!